Привітання всім вам, нас, кольцов Христосовців, це ще одна зажитанок от Душпастерства Молоді Христа, «Одинное сердце». Сьогодні в поширеному складі з нашої молодшої школьної молоді. З Душпастерства, яке знаходиться na ulicy Matysiewicza, nasza kapliczka w parafii Świętego Jana Ewangelista i Jana Maryi Kolbe. Jeżeli ktoś tam żyje, to zapraszają do nas na liturgię. Многие z Was w Siomach Lutana byli w tej kaplicy naszej na czuwaniu takim wieczorowym, Jasna duszy, wybieraj życie, pamiętaj te słowa. To był kolbierny. Chodź zobaczyć. Wy byli pytani, będzie dobra. Сегодня зустрічаємося в катедрі, нас на шмат більше. І хочемо пережити разом крижовий шлях. Тоді під час того чування в нашій каплиці на закінчення кожен з нас отримав уривок Слова Божого. Я сьогодні вернувся до таких слов і прочитав ще раз з послання до Коринтян. Любов усьо зносить, на усьо сподівається, усьо терпить. Это история любови, яка покинула обоякого нікого з нас, яка так само сьогодні не повинна покинути обояковим нікого з тут присутних. Хочемо пережити її добре. Можемо, звісно, просто бути оглядачами. Можемо зайняти місце Пілата, який ведеш присуд. Добре або древна. А можемо стати удільниками этого крижового шляху. Побачити себе через історію, які тут будуть представлені. Бачити себе і стати поруч з крижем Ісуса Христа. І може сьогодні те, що зараз переживемо разом, стане для нас рахунком сумління. Może kogoś przyzwanie do lubowi, bo czasem nie umieją lubić tak jak trzeba, albo lubimy za poznać. A dla kogoś to stanie nadziei na to, że ta noc, kają moim przedsięwzięć, krótko skończy się, przyjdzie ranica z martwych powstania. Wierzyłem, że ten krzyżowy szlak będziemy siedzieć. Jeżeli ktoś może stać na kalinie, to kalimacja. Nie będziemy ustawać, nie będziemy tego robić. Tak samo jest prośba do wszystkich szanownych fotografów, nie robić fotozdymką. Jest один, który będzie robić te fotozdymki, które będą dostępne, będzie tak samo wideo. Odkładziecie mobilne telefony i przeżyjcie krzyżowy szlak Jezusa Chrysta. Niechaj ten czas będzie naszym czasem z Chrystusem. Siedzieć rozpocznie u imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Стаю перед Пілатом, і он так само хоче викинути мене за свого сумління, життя людей, з історії світу. Тому і осуждає мене на смерть. Ён лічить, што гэта самы просты шлях. Не бойся быць адкінутай гэтым светам. Ты не застанешся ў адзіноце. Я заўсёды з табой. Я, дарога, праўда і жыццё. Дякуем Тебе, Езу, что только с Тобой мы можем быть собой. Научи нас шукать у свете Твою правду и мудрость. Пане, дай нам отвагу переносить тяжкости и не отмовиться от правды перед теми, кто нас ображает и переследует. Станция другая. Узять крыш. Починається бічування. Мушу зараз виконати тое, що мені призначено. Приймаю на плечі крыш, адзіную надзею чалавецтва. Калі хто хоча пайсці за мной, няхай адрачэцца ад самого сябе. Няхай возьме свой крыж і мяне наследуе. Бо хто хоча захаваць сваё жыццё, страціць яго. А хто страціць сваё жыццё дзеля мяне, знойдзе яго. Гэта ёсць твой крыж.
Возьми его и ходи избавлять свет. Дякуем Тебе, что приймаєш на себе крыш наших вин. Научи нас, что делно нести свой крыш. Нехай он станет для нас криницей мужности. Станция третья. Упасть и кому стать. Які боль. Спотыкаюся об неровный круг Иерусалимской улицы. Падаю. О, якая тяжкая пакута, калі бліжэй прыціскае былька крыжа. І мне яшчэ больш балюча, калі бачу твоё падзенне. Але падзенне — гэта яшчэ не смерць. Мы павінны ўстаць і ісці далей. Разам. Я дапамагу табе. Ты толькі даверся мне.
у сваім жыцці. Ведаем, што кожны раз падаем дзеля таго, каб устаць і ісці далей. Дадай нам жадання і сіл, каб паўстаць да новага жыцця. Стацыя 4. Спаткацца з маці. Спатканні з маці заўсёды былі для мяне радасцю. Але зараз, калі я адчуваю сябе самотным і адкінутым, найбольш мне патрэбны гэтыя вочы, што глядзяць з такой любоўю і спачуваннем. Рукі, на якіх адпачываў, калі быў маленькім дзіцём. Люблю маю маці і ганаруся ёю, бо дазволіла мне прайсці ўвесь крыжовы шлях, каб памерці за цябе. Падумайце цяпер аб сваёй маці. Яна любіць і клапоціцца пра цябе. Будзь у радасці і ў цярпенні. Падзяліся з ёй сваімі думкамі, перажываннямі. А калі ты не маеш мамы, глядзі, моя маці заўсёды шукае цябе, каб прытуліць цябе і апекавацца табой. Маці Збавителя, Ты з'яўляешся узорам для ўсіх мамак. Навучы нас быць Тваімі нашчадкамі у любові, вернасці, цярплівасці, згоднасці з воляй Божай.
Але зараз мы разам несем крыж надзеі. Чалавецтва не хоча заўважаць тых, хто патрабуе дапамогі. Нават калі гэта просьба ўсмешкі, альбо добрага слова, альбо цёплага спачування. Кахаем усё яшчэ замала і заўсёды запозна. Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжаныя, і я вас умацую. Возьмите моё ярмо на себе и учитесь от меня, бо я тихий и покорный сердцем, и знойдите суцешение для душ ваших. На земле. Станция 6. Быть отважным. На дороге споткал милую девушку. Ее звали Вероника. И она не спаловалась жонглером. Пригожей хусткой яна вытянула мне твар. Яе добрыня смягчила боль моей самотной души. Я покинул для яе віда свайго твару. Гэта дар за яе адвагу. Памятай, дитя мое, что потребно быть отважным и высокородным. Гэта ёсць сапраўдная прыгажосць. Жанчыны няхай упрыгожваюцца сарамлівасцю і пачуццём меры, не пышнымі прычоскамі і золатам, ці каштоўнымі камянямі, альбо багатым убраннем, але перш за ўсё добрымі ўчынкамі, якія пацвярджаюць пабожнасць жанчын.
Мы так часта хочам прыгожа выглядаць. Для гэтага прыбіраемся ў найпрыгажэйшыя адзенні, забываючыся, што сапраўдная прыгажосць – гэта ціхае і пакорнае сэрца, гатовае на адвагу і подзвіг. Ці ведаеш, які смак было ў Єрусалімській дарогі? Дарогі, нагрэтай сонцам. Я добра спазнаў гэты смак і пах зямлі. Пакуты і боль кідаюць мяне ў пыл вуліцы. Ужо не магу ісці далей. Не магу бачыць, як бацькі вырваюцца сваіх дзяцей, якія сталі для іх непатрэбнымі рэчамі. Цяпер я малюся разам з імі. Пане, Ты мой Бог. Злоня моя маці не стой далёка ад мяне, бо бяда ўжо блізка, а мне ніхто не дапаможа. Хто прымае аднаго дзяцей у імя маё, мяне прымае. Пане, падаеш другі раз. Гэта падзенне – наказ, пакінуты бацькамі сваім дзецям, каб усе дзеці зямлі адчувалі сябе патрэбнымі.
Кроў залівае вочы. Я амаль не бачу, але чую плач. Гэта жанчыны плачуць і галосяць. Плачуць па мне. Плачуць многія. Плачуць па розных прычынах. Нехта памёр, нехта здрадзіў. Нават плачуць, калі не хапае грошай на забаву. Не плачьте надо мной, але над сабой і над вашымі дзецьмі. Бо калі зялёным дрэвам гэта робяць, то што стане сухім? Мы плачем по розных причинах, але редко мы плачем над своими грехами. Улей у наше сердце жаль, как мы шкодовали о своих грехах, якими мы ображаем Тебе и ближнего. Стация 9. Упасть третий раз. Зноў падаю. Гэтае трэцяе падзенне самае балючае. Падкідваючы сваіх бацькоў, людзі топчуць мяне ў зямлю. А раней Отец мой Нябесны сказаў: шануй бацьку свайго і маці сваю. Дзіця маё, будзь добрым да старэйшых людзей, нават калі іх не ведаеш.
праходзім вуліцамі гарадоў і вёсак, можам бачыць старых людзей, якія нікому не патрэбны. Гэта нечыя бацькі. Гэта твоё трэцяе падзенне, Езу. Навучы нас любіць сваіх бацькоў так, як ты любіў Марыю і Юзафа. Поделили поміж собою моє втілення, кидаючи роз. Сорвали з мене рештки одіння, рештки гордості, отобрали все, что я имел, и насмехаются с моей провольности. Зараз мое тело оздоблено только побоями и ранами, але усіх, і тих, хто шкодує за свої грехи, і тих, хто щодня безсоромно розпинається, как бить за святості тіла. Ти, святиня Духа Святого, шануй годність свого тіла, будь відкритим для інших душою і серцем, Богу правдивої любові. оголены за наших брудных слов, думок, учинков. Заховай наши сердце и тело чистыми, наполни их Духом Святым.
сказали. Отдаю вам мои руки, якія ляжили і благословляли. Прибіться їх мости до пильки крижа. Отдаю вам мои ноги, якія перебирали землю, каб шукаць тых, хто загинув. Мне яны ўжо не патрэбны, яны патрэбныя вам. Цяпер я хочу памерці. Але як гэта цяжка. Вось якая балесная несправядлівасць адносна ненароджаных, якіх маці і бацькі аддалі ў тымкі смерці, жорсткай і бязбожнай. Яны пазбаўлены шчасця бачыць гэты цудоўны свет. Я забіраю гэтыя нявінныя душы да неба. А бацькі? Хіба яны маюць права называцца бацькамі? Прабілі рукі і ногі мае, палічылі ўсе мае косці. Якие болючие твои раны, мы наносим их тебе, забиваючи ненароджених детей. Пробачь забойцам и наполни любовью сердце тых, кто має намір укрижувати тебе, збираючися зробити аборт.
Ніхто не мае большай любові, чым тая, калі хтосьці сваё жыццё аддае за сяброў сваіх. Ты мой сябар, і хоць люблю жыццё, але цябе люблю аж да шаленства. Паміраю за цябе. Толькі ў такіх выпадках смерць мае сэнс. Сповнілася. Стация 13. Полюбить крышу. Здымаюць маё цела з крыжа. Можа, некаму здаецца, што цяпер крыж не мае моцы. Але я заўсёды застаюся на крыжы, каб памятала, што можаш знайсці ў ім паратунак.
Иисус, Твое тело знято з крыжа. Прабач, што не заўсёды верым у моц, якая зыходзіць з гэтага святога дрэва. Навучы нас жыць у надзеі. Езу, Твой крыж пусты, гэта нам так здаецца. Навучы нас бачыць у кожным крыжы прамень міласэрнасці і давяраць Табе да канца. Стацыя 14. Адчуць холад магілы. Нарешті надійшов на мені час супокою, час тишини і відпочинку після виконаної справи, розвітання з близькими і чекання раніці. Бо моя могила – гэта не конец, але початок дороги. Дочекайся раніці, ужо хутка. Так часто мы упадаем у розпач, калі бачым віну. Але мы хочам жыць. Дай веру, надзею, якія стануць дарогай да вечнасці з Богам.
zmartwychwstać. Po imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.